Нечаканае з'яўленне Ірыны Абельскай. Яна урачыста адкрыла новую лабараторыю на факультэце свайго ж сына Мікалая. У беларускім дзяржаўным універсітэце на біялагічным факультэце пачала працаваць новая лабараторыя структурнай і функцыянальнай біялогіі бялку. У цырымоніі урачыстага адкрыцця ўзялі ўдзел прадстаўнікі дзяржаўных органаў, навуковай супольнасці і кіраўніцтва універсітэта. Таксама была там і нават выступіла з прамовай кіраўніца рэспубліканскага клінічнага медыцынскага цэнтра сенатарка Ірына Абельская, маці Мікалая Лукашэнкі, які акурат на гэтым факультэце і вучыцца. Цікава, што гэтая лабараторыя адзіная ў Беларусі комплексная пляцоўка, дзе можна рабіць поўны цыкл даследаванняў бялку, ад яго атрымання да дэталёвага вывучэння структуры, уласцівасцяў і функцыянальнага ўзаемадзеяння. Падчас адкрыцця студэнты біяфака прадставілі першыя вынікі сваёй работы на новым абсталяванні. Праўда, ці прысутнічаў там Мікалай Лукашэнка, невядома. На кадрах справаздачы прапагандыстаў яго не відаць.